Пашырылі асартыменты і павялічылі аб'ёмы выпуску. На БМЗ запусцілі новае абсталяванне па вытворчасці металакорду для буйнагабарытных шын. Гэтая прадукцыя валодае павышанай трываласцю. Яна прадстаўляе сабой спляцення вялікай колькасці латуніраваных нітак. У залежнасці ад канструкцыі іх можа быць ад 49 да 190. Ключавым патрабіцелем данного металакорда является компания «Белшина», по заказам которой на сегодняшний день освоено 9 конструкций. Вот, и еще 5 конструкций освоено по спецификациям зарубежных компаний. Усяго у 2018 годзе беларускі металургічны завод рэалізаваў 256 тонн металакорду для буйнагабарытных шын. Разам з адгрузкай на ўнутраны рынак прадукцыя экспартавалася ў Расію, Германію, Чэхію і Францыю. Да канца 2019 года плануецца асвоіць 8 вопытных канструкцый, а затым выйсці на новыя абароты вытворчасці.